мы для замежнай аўдыторыі, для замежных лідараў прадстаўляем беларускае грамадства. Ціхановская перамагла на выбарах, і ўся палітыка, якая праводзіцца ў дачыненні да Беларусі, яна так ці інакш ці каардынуецца, ці кансультуецца, хаця не заўжды, з дэмакратычнымі сіламі. Амерыканцы гэта робяць у першую чаргу для нас, таму што ім нашыя палітвязні, яны не патрэбныя, як і не патрэбныя Еўропе, яны патрэбныя беларускаму грамадству, яны патрэбныя Ціхановскай. Але амерыканцы ведаюць, што калі яны вызваляць нашых палітвязняў, выцягнуць Бабарыку, Калеснікаву, журналістаў з турмах, яны атрымаюць палітычныя ачкі. Гэта павысіць шансы Трампа на атрыманне Нобеля. Гэта будзе дэманстрацыя амерыканскага лідарства. І гэта ляжыць у аснове заходняй палітыкі. Яны робяць добрыя рэчы, таму што гэта адпавядае іхнім прынцыпам і каштоўнасцям. Вось, а мы можам гэтыя добрыя рэчы падтрымліваць і раіць, кансультаваць, калі мы бачым нейкія рызыкі і калі мы бачым нейкія магчымасці.